Верш Уладзіміра Дубоўкі «Залатая асенняя раніца» чытае Чашнікава Аліна. Залатая асенняя раніца, з хараством ты на свеце адна. Сонца ў пушчы глыбокай купаецца і ніяк не дастане да дна. Мітусіцца лісцё па аселіцы, як дзвіна матылькоў метульгі. І ўзнее яна, і пасцеліцца, распаветрыцца на берагі. А яны, берагі беражэнькія, не стрымаюць асенні напеў. І льецца, і в'ецца сукрысты ён, і разгортваецца каля дрэў. Прытулі, прыхіні на апошняе і згадай гэты дзень залаты, што над пушчай схалелымі пожнямі рассыпаў залатыя лісты. Рассыпаў і раскідваў прыгоршчамі на акрасу, на жаль, на ўспамін. Развітальняя хвіля найгоршая, яна можа і сэрца спаліць. Не бядуй, не гаруй пад цяжарамі, мне не ісці, шчасця ў іх не шукаць. За балотам мігціць, за выгарамі прамяніцца пярэстая гаць. Не гаруй, ты дарэмна заплакала, я прыйду, я вярнуся ізноў. Лёс для ўсіх не бывае аднакавы, як для тых засмучоных лістоў. Залатая асенняя раніца, з хараством, з пекнатою бывай. Ужо сонца за пушчу хаваецца, крамзытам гарыць небакрай.